Это идея. Едем до Картуза. Мне кажется, ты не в Картузы едешь. А куда? Не знаю, в таком настроении не в Картузы ездят точно. Всем привет! Сейчас мы в 9:20 утра. Мы уже снимаем дорогу. Для того, чтобы уехать в такой городок, который находится рядом с Гданьском, мы решили устроить такой небольшой тур выходного дня и поехать в город Картузы. Картузы — это столица Кашуб. Об этом подробнее чуть позже. Но мы сейчас ждем свой потянг и будем уже ехать. Так, сябры і сябровачкі, вітаю всіх. Треба трошечки расказаць, куды мы прыехалі. Значыць, гэта месца Картузы. Картузы з'яўляюцца неафіцыйнай сталіцай такога этнаса, як Кашубы. Кашубы — гэта этнас, які упершыню упамінаецца амаль з 13 стагоддзя. Зараз мы выйшлі на рынкавую плошчу. Сёння нядзеля і як бы тут службы, поўны касцёл людзей. Ёсць у іх свой язык кашубскі. У 2005 годзе ён прызнаны афіцыйным рэгіянальным языком. То бок у гэтым рэгіёне, у Паморскім ваяводстве, яго афіцыйна выкарыстоўваюць нават у дакументах. І яны захавалі гэтую мову сваю, і па апошнім перапісе розныя ёсць ацэнкі, колькі лічаць сябе кашубамі людзей, колькі размаўляюць на кашубскай мове дома, у паўсядзённым жыцці. Апошні перапіс быў у 21 годзе, і каля 100 тысячаў вот гэтага этнаса кашубаў прызналі, што яны размаўляюць дома на кашубскай мове, што гэта іх родная как бы мова. Вось. Такое прыгожае месца, побач озера, вось тут. Вот это будынкі, гэта старыя будынкі
которые адносяцца да гэтага касцёла. Ён пабудаваны, удумайцесь, у 14 стагоддзі. А вось гэта трапезная, я так зразумеў. А вось гэтыя ўсе будынкі побач, гэта розныя там пабудовы, млыны, бровар там і так далей. Вось зараз тут праходзіць служба, сёння нядзеля, много людзей. Так, працягнем нашу хвілінку гісторыі, гістарычную даведку. Прагуляемся паўз возера, пагаворым пра гісторыю гэтых мясцін. Так як я ўжо казаў, там па апошнім перапісе насельніцтва амаль 100 тысяч чалавек адзначыла, што карыстаецца гэтай мовай у паўсядзённым жыцці і размаўляе на яе дома. Вось. Па нацыянальнасці кашубы зараз, так як яны знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы, яны пазначаюць сябе палякамі, але этнас яны свой захоўваюць і яны ганарацца тым, што яны кашубы. Вось. Ну, захаваліся яны цудам, канешне, я так лічу, таму што прайсці вось гэтыя ўсе гістарычныя выпрабаванні гэта нелёгка, таму што немцы заўсёды лічылі іх чужынцамі, как бы не до конца немцамі, таму што яны былі каталікі ў асноўным. Ну, а палякі іх не лічылі не до конца палякамі, как бы. Вось такое, такі вот казус. Как крыница на Славгороде какая-то. Рассказывай, что ты заказал. Почему ты не заказал кашубской традиционной еды? Потому что там земляки. Так ты же все равно будешь есть с земляками тоже. Там просто с цибулей, а я хочу пиво попить. Понятно. Как бы цибулька с пивом не будет. Понятно. Итак, у Димасика у нас что тут? Картошечка, свинина с грибами и 2 салатки. У меня филе курчака, куриное филе со шпинаком и сушеными помидорами, сыр фетта, картошка фри и сыровки.
байкерську репетицію. Відовочніше за все тут буде увечері концерт. Тому що з'їжджаються байкери. Ось так ось. Зараз йдемо у музей кашубської культури. Каб уже проникнуться цалком. И познать этот город до конца. Экспонаты, в принципе, ничем не отрозниваются от большинства музеев. Ось, ну, лишь хочу показать вам ось эту колоду колішній вулей. И он самая старейшая колода, захованная у Поморским воеводстве от 18 веку. Короче, начался ливень. Мы не успели на поезд. И все. Будем ждать. А сколько нам ждать, непонятно. Это жить. Да. Короче, реально как мокрые гуси. Добежали, чтобы успеть на поезд. Все. На этом закончим свое путешествие.